Сёння разгледзім тэму загадкавая краіна паэзія, верш максіма танка паэзія пра вершаскладанне. Задачы: вы павінны ведаць а значэнне паняццю паэзіі, рытм, вершаваныя памеры, рыфма, страфа. Уме, вызначаць тэму, ідэю верша, знаходзіць вобразныя сродкі і прыёмы, вызначаць іх ролю ў творы. Вызначаць вершаваны памер верша. паэзія самы няўлоўны сакрэт, які не будзе нікім расакрэчаны пасля гэтых слоў імена панчынкі узятых у якасці эпіграфа не можа не ўзнікнуць пытаннне для чаго ж тады шукаць разгадку таямніц паэзіі навошта гэтыя цяжкія і разам з тым дарэмныя намаганні. Аднакк сэнс ёсць і вельмі сур'ёзны, бо колькі існуе чалавецтва і развіваецца мастацтва слова, людзі шукаюць разгадку таямніц паэзіі. Паэзія – гэта эмацыянальна вобразная вершаваная творчасць. Пра свае тайны паэзіі расказаў народны паэт Беларусі Максим Танк, Сапраўднае імяа творцы Яўген Іванович Скурко радзіўся паэт 17 верасня 1912 года у вёсцы пількаўшчына мядзельскага района мінскай вобласці Лёс падараваў евгену ивановичу доўгае насычанае жыццё не стала паэта сёмага жніўня 1995 года Б падрабязна жыццёвым і творчым шляхам паэта можна пазнаёміцца на адукацыйным портале. А зараз пазнаёмімся з вершам Макссіма танка паэзія. Я ведаў, што ты бліскавіца, што хмары рассекла. Я ведаў, што ты вызваленні з нявоей пекла, Вясновая кветка, што камень прабіла магільны, разведчыка след на дарозе крамністай і пыльнай. І я ведаў, што ты пацалунак, ты дружба і радостасць, ты чорствага хлеба з каррынка сок ваграда, А ты аказалася большым, ты кроў, што пульсуе па жылах, ты сонца, якое прасторый святлом азарыла, і без чаго, як без маці або без радзімы, не нараджацца, ні жыць на зямлі немагчыма. У вершы сустрэліся словы, якія патрабуюць дадатковага тлумачэння. Бліскавіца, маланка, пекла, Паводле рэлігійнамістычных уяўленняў месца, дзе церпяць вечныя пакуты душы памерлых грэшнікаў. Крамністы, ад словакрмень, якасць надта цвёрдага каменя, якім раней высякалі агонь. Пульсаваць, рытмічна рухацца па сценках сасудаў ад сэрца. Тема верша, паэзія, ідэя верша заключана ў апошніх радках. І без чаго, як без маці або безрадзімы не нараджацца, ні жыць на зямлі немагчыма. Верш паэзіі нікога не пакідае абыякавым, перад чытачом паўстае лірычны герой, для якога творчасць становіцца сэнсам жыцця, а таксама сродкам жыцця. Лірычны герой верша гэта вобраз аўтара пачуцці, адчуванні, пакуты, у якіх нараджаецца твор, бо галоўная асаблівасць паэзіі заключаецца ў тым, што яна засяроджана перш за ўсё на адлюстраванні унутранага свету чалавека. паэта. Звярніць увагу на вобразныя сродкі і прыёмы, праз якія аўтар расакрэчвае свае ўяўленні аб творчасці. Пры дапамозе трохразовага паўтору я ведаў, эт пераконвае чытача ў сваіх першасных уяўленнях пра паэзію. Напэўна, на пачатку творчасці паэзія для яго стала яскравай бліскавіцай, якая нарадзілася, магчыма, нечакана для яго самога і кветкай, якая мае моц прабіваць нават магільны камень. Паэзія дала магчымасць выйсці таленту паэта з няволі пекла, ён пачаў рабіць у творчасці першыя крокі то паэзія была толькі следам разведчыка на дарозе крамністай і пыльнай Ка адбыліся першыя поспехи яна стала для яго пацалункам стала тым без чаго не можа абыходзіцца душа чалавека прычашчэннем доказам гэтаму з'яўляюцца сімвалічныя хлеба каррынкой сок винограда. Здавалася, што паэту хапіла аргументаў для тлумачэння значнасці паэзіі ў жыцці творчай асобы, але апошнія дзве страфы даказваюць, что паэзія для таленавітага чалавека гэта сэнс жыцця на зямлі і складаецца з тых святынь, без якіх не можа чалавек існаваць, без маці, без радзімы. Для раскрыцця паняцця паэзіі Макссім танкану жывае разнастайныя параўнанні, бліскавіца, вызвалення, вясновая кветка, разведчыка след, пацалунак, дружба і радостасць, чорствага хлеба з карынкой і сок ваграда, кроў, сонца. Гэтае параўнанні паэт выкарыстоўвае ва ўсіх строфах верша. Там можна зрабіць выснову, што яны ў раскрыцці зместу ідэйнага сэнсу верша з'яўляюцца асноўным сродкам. Звярніце ўвагу на адметны рытм верша паэзія, які пацвярджае адно з мастацкіх азначэнняў паэта, што паэзія кроў, што пульсуе па жылах. Такім чынам, можна прыйсці да высновы, што раскрыццю аўтарскай ідэі твора дапамагае яго рытм. Што такое рытм? Рытм- раўнамернае чаргаванне націскных і ненаціскных складоў або паўтарэнне асобных груп складоў, сярод якіх абавязкова ёсць адзін націскны, а пры ім адзін або два ненаціскныя. Такія групы складоў называюцца стопамі. Для прыкладу, возьмем радок заверша паэзія Макссіма танка: Я ведаў, што ты бліскавіца. Як бачым, у гэтым радку націски падаюць на другі, 5, восьмы склады і такім чынам утвараюцьтры трохскладовыя стопы з націскам на другім складзе. Пры раздзяленні іх вертыкальными рыскамі утвараецца наступная схема: Трохскладовая стопа з націскам на другім складзе. мфібрахі. А паколькі гэтая стопа паўтараецца ў радку тры разы, то вершаваны памер верша паэзія Масіма танка трохстопны амфібрахій. Існуюць двухскладовыя і трохскладовыя стопы. На схеме яны выглядаюць так. Харэ: двухскладовая стопа націскам на першым складзе. Ямп. Д двухскладовая стопа націскам на другим складе. Дактыль трохскладовая стопа націскомм на першем складе. мфибрахий трохскладовая стопа націскам на другим складе. Анапіс трохскладовая стопа націскам на третьем складе. Каб вызначыць вершаваны памер, неабходно расставить націски у адным ці двух радках вершаванага твора. Вызначыць колькасць ненаціскных складоў, якія спалучаюцца з адным націскным, выдзеліць вертыкальнымі лінімі межы стоп і подлічыць іх колькасць урадку. А цяпер павучымся вызначаць вершаваныя памеры на ўзорах твораў беларускіх паэтаў солнце усюды ходзіць з ласкай чатырохстопны харэй ідуць касцы звінять их косы чатырохстопны ямб зорка венера зышла над зямлёю трохстопны дакттыль з легенаў і Как былых пакаленняў, чатырохстопны амфібрахій. Меднастволы як выліты высится бор чатырохстопны анапіс. Рытм у вершы ствараецца не толькі чаргаваннем стоп і іх колькасцю ўрадку, але і паўтарэннем саміх радкоў, што асабліва заўважаецца ў рыфме. Рыфма, сугучнасць канчаткаў вершаваных радкоў. Нашмілы дзядзька наш, наш Антоні, у дзіцячым часта быў палоні. Рытм верша ствараецца таксама і паўтарэннем строф, роўных частак верша з аднолькавай колькасцю радкоў, аб'яднаных пэўнай рыфмоўкай. На ўсходзе неба грае, пераліўным блескам, сыпле золата над гаем і над пералескам, чуть-чуть ддрогне, пральецца чырвань на ўсходзе, гэта неба усміхнецца, людзям і прыродзе. На аснове праналліаванага верша Масіма танка паэзіі мы даказалі, што паэзія гэта эмацыянальна вобразная вершаваная творчасць. Без якой таленавітыя паэты не ўяўляюць сэнсу жыцця і высветлілі што паэтычныя творы маюць свае адметнасці якія дапамагаюць творцаму раскрыцці аўтарскай задумы рытм рыфма вершаваны памер страфа дзяку за увагу